З сярэдзіны 19 стагоддзя працоўныя людзі бароняць свае правы. Яшчэ ў расійскай імперыі 1 траўня праходзілі мітынгі ды стачкі. Амаль 2 стагоддзя мінула, а працоўныя дагэтуль вымушаны змагацца за свае правы. Рэальныя і намінальныя заробкі ў Беларусі скарачаюцца, а ў выпадку спадара Паўла заробак нечакана скараціўся ўдвая. Я обратился, конечно, к своему сразу непосредственному руководству. Ну, плечами пожали, сказали, ну, это система такая. Я говорю, я не понимаю, что такое слово «система», когда есть законодательство, инструкции и трудовой контракт. Павел некалькі гадоў працаваў сантэхнікам у ЖРЛ цэнтральнага району Менску. Яшчэ ў 2015 годзе ягоны заробак складаў каля 7 мільёнаў. Потым знялі выплаты за складанасць працы, а гэта 10-15% окладу. Потом директор вызвал нас в феврале месяце всех и сказал, что оклад будет составлять не 400 рублей, а 350. Ну ладно, все так согласились, конечно, ну, якобы ситуация в стране. А ў верасні спадар Павел уже не далічыўся паловы заробку, усёй прэміі. Прычыны былі фармальнымі, і мужчына з імі не пагадзіўся. Спачатку звярнуўся ў тэхнагляд за тлумачэннямі, потым падаў працоўную скаргу на імя дырэктара. А замест адказу атрымаў паведамленне пра тое, што з ім не працягваюць кантракту. Давялося ісці на прыём да першага намесніка кіраўніка адміністрацыі цэнтральнага раёну. Я пришел и объяснил им ситуацию, что удерживается, умалчивается и не могу добиться правды. Тут же директор мой присутствовал, наниматель. Он говорит, все, этот вопрос уже урегулирован, будет выплата в феврале месяце за сентябрь. Нічога не атрымаўшы, мужчына вымушаны быў зноў ісці на прыём да чарговага намесніка кіраўніка адміністрацыі. Кантракт з Паўлом, як і казалі, не працягнулі, і цяпер ён мае афармляць індывідуальнае прадпрымальніцтва. На жаль, беларускае працоўнае заканадаўства слаба абараняе правы работнікаў. Адмыслоўцы кажуць, што поспех значна залежыць ад таго, якія ўмовы прапісаны ў кантракце ці калектыўным дагаворы. Але ёсць агульныя правілы абароны, якіх варта прытрымлівацца. Часцей за ўсё працоўным зніжаюць заробак двумя спосабамі. Па-першае, праз скарачэнне працоўнага часу. Па-другое, праз скарачэнне акладнай часткі заробку і павелічэнне долі надбавак, якіх потым з той або іншай прычыны не выплачваюць. Цяпер дзяржава гарантуе мінімальны заробак 263 рублі. Это за полностью отработанное время. Если человек, работник, отработал меньшее количество времени, значит, это уже минимальная гарантия не работает, и ему может быть самовыплачена заработная плата даже меньше той гарантии, которую устанавливает государство. Пра скарачэнне заробку наймальнік мусіць папярэдзіць працаўніка за месяц. Калі той не пагаджаецца, мае права скасаваць кантракт. Калі ж гэткага тэрміну не вытрымалі, нагул не папярэдзілі або ўмовы кантракту супярэчыць калектыўнай дамове, ёсць падставы для скаргі. Вы можете обратиться даже не в суд, а есть такие комитеты региональные, комитет по труду, занятости и социальной защите. Так само полное их название. Они обычно во всех исполкомах, райисполкомах. Калі гэта не дапамагло, можна звяртацца ў суд. У працоўных спрэчкаў пазоўніка вызваляюць ад судовых выдаткаў. Да таго ж, парушэнне умоваў кантракту або працоўнага заканадаўства наймальнікам добрая нагода патрабаваць скасавання кантракту з выплатай матэрыяльнай кампенсацыі. За сентябрь месяц заработную плату я получил в ноябре, за октябрь месяц я получил в декабре. Спадар Павел уладкаваўся на працу ў будаўнічую фірму «Гарант якасці» леташнім жніўнем. І толькі першы заробак атрымаў у час. Затым грошы пачалі затрымліваць на некалькі тыдняў або нават месяцаў. Я обратился к руководству фирмы, что раз нарушается законодательство о труде, то есть прошу уволить меня по 41 статье, то есть невыполнение условий контракта. Вот. В ответ я получил отказ. Звальненне паводле 41-го артыкулу працоўнага кодексу абавязвае працадаўцу выплаціць працаўніку кампенсацыю 3 сярэднямесячныя заробкі, але парушэнне заканадаўства мусіць пацвердзіць Департамент Дзяржаўнай інспекцыі працы. После этого я написал в Департамент труда и соцзащиты обращение, то есть об установлении фактов нарушения законодательства о труде. Вот. Я написал 17 февраля. Вот. И 20 марта я уже получил официальный ответ.
З гэтым дакументам спадар Павел звярнуўся ў суд, патрабуючы звальнення паводле 41-го артыкулу працоўнага кодексу з выплатай кампенсацыі. У судзе ён перамог. Пастанова набыла моц зусім нядаўна. Цяпер кіраўніцтва кампаніі мусіць скасаваць кантракт з Паўлам і выплаціць яму 3 месячныя заробкі. Калі фірма адмовіць, грошы спішуць з рахунку прымусова. Пакуль ситуация потиху пагаршаецца, адстойваць свае правы вырашаюць адзінкі. Многія скардзяцца, але большасць спадзяецца, што ўсё адновіцца. Але нават аптымісту не зашкодзіць пачытаць працоўны кодекс.